Ты ж рабіў яго на 50. Гэта мы тут спім яшчэ. Акрамя мяне. Зараз наладзімся першы раз з гэтай гульнёй, і нешта будзе. Всё, ноч на двары. Нека, ідзі спаць. Ну, ладно. О, дарэчы, мне зброю трэба памяняць. На што памяняць? Зброю. Дык на што памяняць? Ну, на іншую зброю. Так, а як На гэты? іншую зброю. А Што дзе як? у нас зброя? Не тут, Слухай, я не памятаю. не тут, Не, тут, каля к этой, не тут. каля кузні. Не тут, не тут. А ты сваю зброю шукаеш? Так. У меня Ну, просто. во нейка ляжыць. Во ляжыць. Твоя, не? О, якая шмат чаго было. Ды яшчэ гэты ключык мой. Ой, добра. Так, я зусім не памятаю, што тут рабіць. Гэта што ў мяне? Гэта я што раблю? Дарэчы, у мяне ёсць гэта капюшон. Кукушка кукушонку. О! Так, тут пад'есці. Гэта што? Гэта ў мяне сякера. Это без сякеры. Это што? Тата, а крэменевы топор, як яго трэба кузіць, каб ён вярнуўся да свайго? Кремниевый что? Камнёвы топор. А что такое топор? Ну, камнёвы топор. Так топор что такое? Я не ведаю. Тата, я не магу гэта перавесці. У мяне ўсё па-руску напісана, як і ў цябе. Ну, у мяне написано все по-английску. Ну, тата, ну і. Сякера. О, ну, Лучше- кремневая сякера, як яе пакузіць так, каб яна вярнулася да свайго У сэнсе стану? пакузіць. Каб не Отремонтовать. блімкала, а каб было просто белае. Адрамантаваць. Ну як? Да я не ведаю. Як тут есці? Просто кладзеш, нажимаеш гэтую Націскаеш што? правую мышку і так ясі. І падскокваеш. А, о. Зразумеў? Не вельмі. Але зразумеў. Боже. Ну што, адплываем ці просто ходзім? Куды мы адплываем? Чакай, дай мне разабрацца з гульнёй. Як тут бегаць? Што тут? А тут нешта. Гарод у нас быў. Слухай, моркву саджаць будзем? Не. Не? Я пойду пакуль што пахаджу, окей? Куды пахаджу? Ой, да просто там некія мінералы возьму. Якія Якія трэба. мінералы? Ідзі Ой, на да паляванне з схадзі. ворагаў. Ну ідзі на паляванне схадзі, там Ну, свінку. на паляванне я якраз і хацела. Чакай, тут трэба хату гэта Ты рамантаваць. абараняй хату. Не буду нічого бараняць, мне трэба рамантаваць. Так. О, я умею рамантаваць. Шчыт. І. Хатачка пакасілася. А, ну, Ось што значыць не сачыць за хутарам. Не, всё, лепш будзе ў мяне зброя. Так, а там што у нас? Зараз будзе ў нас олень. Аляніна. А не. Аляніна! Ну мясо оленя. Добра, добра, палюй, палюй. Гэта карысна. Блин, ну не далятае. Зараз даляціць. Да блин. Ага, верстакі нейкія тут у Ух нас. ты ж. Олень. Чёртовый. Yes! Я забіла оленя. Зараз будзе у нас мяска оленя. Забіраем усё, яшчэ шкурка оленя. Так, з дахам гэтае, конечно. Дык а мы ж на даху можем сядзець. Ці гэта ў іншым? Можем. Ну так. Можем сидеть, можем там. Таму што лаўкі ты ёсць. ж так і зрабіў, зараз пакладу аляніну. Ці мне да ночы паляваць? Ладно, да ночы. Табе зараз месца скончыцца да ночы паляваць, ідзі там Не, мяска я да падсмаж. світанку. Окей? Так зараз світанак, зараз Да раніца. не, калі будзе сядаць сонейка, добра? Заодно зараз паем. Раз, два. Хвост не трэба, сырой олень. А, не. А, яшчэ рага. А што мы рабілі? Ой, Чуеш? Так, Мэг. так. Я цябе чую. Ну, мы Ты надта шмат. Трындзю. Я гэта ведаю. Ну, так ты робіш такі фон, што сказаць нічога немагчыма. Ты гэта. Што мы рабілі? Якія ў нас задачы? Нам трэба нейкага старажытнага упаляваць. Да Так? мы уже яго упалявалі. Мы Іх уже тут шэсць. Мы уже іх упалёўвалі. Мы толькі аднаго прыгаварылі ці двух, а іх шэсць. А хочаш, я зараз, напрыклад, у балота схожу? На што там у балоце? Ой, да там піяўкі розныя. А на што нам піяўкі? Да не, калі іх заб'еш, то Што значыць «ды не»? Я не гаварыў нічога. Я не такога? пра гэта, я пра тое, што ад яго Ну дык што там? Мне што ли нельга нічога сказаць, акрамя таго, што нічога Па справе не гавары. казаць? Па справе гавары. А што мне па справе казаць? Якая мэта ў нас? Дзе задачы паглядзець? Забіць усіх старажытных. Давай я буду Ой. просто абараняць дом. М? Во, Што во? трэба дом абараняць. Мы прыбілі Эйкцюра. А яшчэ гэтага аленя. Аленя. Гэта і ёсць Эйкцюр. Так. А яшчэ мы прыбілі гэтага. Як яго там? Ну, які вялікі, тыпу, яшчарка такі. Ну, ён не яшчарка, ён гэта быў. Ну, карацей, з каранямі. Так. І таго два, а нам трэба яшчэ. Чатыры. Шэсць іх, а можа і восем. Ну так. Але ён недзе. Што нам трэба? У цябе зброя. Зброя ў цябе У мяне, з гэтай, з бронзы ці каменнай. у мяне каменная і трошкі бронзы. А яшчэ шчыт гэты. Так, бронза, косці і трошачкі дрэва з гумай. Ну, дык табе трэба, каб уся зброя была якой? Бронзавай. Бронзавай, так. Для гэтага нам трэба руда. Правда? Ага. Ну, пошли шукаць руду. Мы, здаецца, у мінулы раз плылі некуды за ёй. Бяры тады ежы. Нейкая ражна Ды у начапляў. мяне вельмі добры, вельмі шмат ежы, дык тым больш мне вельмі трэба пакуль. Сырой каменны, гэты самы. Трэба вельмі моцна дарабіць нармальна. Ну, да верстак ідзі, падрабі. Дык а дзе верстак? Ідзі сюды. Зараз. Так, тут мы палілі вугаль. Ай. Да чёртов ты кабан! Во, всё. Нарэшце. Зараз. Прыйду і да верстака. Нам Ідзі да мяне нагамі, я табе пакажу, як это робіцца. А так, я зараз падыйду, ты дасі мне верстак. Нагамі ідзі сюды. Тут верстак, что ли? Вось верстак. Ты ў яго заходзіш, і вось у цябе тут менюшка, што рабіць. Тут можна чыніць, ой, бач, вось. Каменны топор. Для гэтага трэба матэрыялы. Зразумела ўсё. Дзякую. Памятаеш? Я ўсё памятаю. Чацік табе не перашкаджае? Не. Не? Всё добра бачна? Ага. Всё, толькі новага не буду, яны там не патрэбны, потым няма куды дзяваць. А, зразумела, ты просто нажимаешь на гэта і пачыніць нешта. Дзякуй. Всё, я пачыніла сваё. Во. О, дождик. Ладно, посядзім яшчэ тут. Для таго, каб нешта адрамантаваць, трэба рэсурсы. А як можна нешта гатаваць? Тое ж самае, ты бярэш прадукты, ідзеш да вогнішча, огонь развешваеш, альбо у котлі там нешта можна па рэцэптах варыць. Ежа у нас тут была, здаецца, раскідана. Ну так. Вось куфары там Я ведаю. з ёлкамі і ўсім Гэта такім. я ўжо ведаю. Ведаеш, добра? Ну всё тогда. Раз замарнавала. Там, глядзі, часам трэба сырыя гэтыя хвасты для розных рэцэптаў. Калі ўсе падсмажыш, Ды не, не у мяне будзе чаго. засталося яшчэ. Карацей, гэтых хвастоў паўно. Завтра будзе дакладна паўно. Ну дык вунь складывай куфары для ежы. Ага. А некаторыя проста ў сябе трымай, каб нешта было пад'есці. Так. Ну, каб было нешта пад'есці, канешне. Так, кабанье мяска. О, подсмажаная оленя. Трэба яшчэ подсмажыць оленя. Так, я ведаю, дзе шкуркі. Так, ты з котлом разабралася? Так. Мне не трэба нічога прыгатоўліваць у котле. Так, зараз хвасты. Ой, гэтыя шкуркі. Дзе ў нас гэтыя шкуркі? Шкурочка. Это твоя? Что моя? Это ты готовишь? Ну, я готую. Очень добра. Я згатаваў трохі нейкай вяндліны. О, дарэчы, кабанья. Боже. Так, и моркву пошли посадим. Иди сади, я пока что разберусь, Ага, где у гэтыя. А? Такое надвор'е я пойду сажать моркву. Да где гэтыя шкуркі у нас сохраняются? Пошукаю, нейкія куфры ёсць. Ага. Дарэчы, усе гэтыя дзверы вось тут, вось унутры нашага забору, можна проста іх закрываць. Не трэба. Да не, мы ж у іншым заборы. Хопіць. Хопіць выкарыстоўваць дыні. У мінулы раз пролезлі туды пачвары, так што Ну, тады выбач. закрывай паддувалы. Каб не паддувалы. Да ё-моё, дзе гэта? Ага. Ну ё-моё, дзе сохраняются гэтыя штуки? Я нідзе не бачу. Усё, што трэба для стварэння чагосьці, ляжыць каля кузні і каля верстака. А, тут. А вон там, вон дальні. Не трэба да яго падскокваць, ты здалёку можаш адкрыць. Ось. Ага. О, гэта шкура ваўка. Гэта, дарэчы, ты рабіў. Пакладзі Хвалю. на месца, яна яшчэ спатрэбіцца. Мне гэтыя ваўкі. Ды не, яна патрэбная, дык тым больш гэтыя ваўкі, яны такія вельмі магутныя, карацей. Возьму сабе. Ой, Магутныя, яны чё? мяне з аднаго гаму з'ядаюць. Што А гэта? дзе галовы оленя сохраняются? Ну, таксама недзе тут. Пашукай. Во! Во, тут нейкія галовы. Я одну галаву оленя выкіну. Так, а тут у нас скарбы ляжаць. Ну так. Ну, готово. Скарбы няхай будуць. Гэта пустыя для ежы. О, морква. Вось галовы. А хто сюды напхаў гэтага? Ну, я трошки кабаніха. Ну не сюды, ну. Потым не знойдзеш, тут морква ляжыць. Давай я буду займацца гатаваннем і паляваннем. Ой, ты можаш займацца чым заўгодна, зараз збярэмся, пойдзем. У такое надвор'е. Ну так ляжам, паспім. Ну так. Так. Ежа, ежа, ежа. Так, оленьи ребрышки покладу. О, нет. Лепш оленьи ребрышки будуць у мяне. Трошки меду возьму. Добра? Рэцэпты глядзі. Так, все, взяла меду. Глядзі рэцэпты, што там спатрэбіцца. Тихо, я забыла думку, что я хотела зрабіць. А, так ладно. Скинуть камяні. Камяні, вядома, можна просто выкинуть у чырвоны, дать шорт. І смола. Мгм. Ага, будет тут. Ага, А, во. Ага. Дарэчы, а навошта мне ўвогуле косткі? Дарэчы, у мяне ад древняга засталіся сілы. Так. А у Іх можна цябе? Таксама іх можна выбіраць, выкарыстоўваць. Ага. Так, дзе дровы? Вось яны, вось тут вось. Дровы. Трэба ж подкидывать. Вось тут. Тут штуки. Ага. Бронзы. Головы. А памятаеш, мы задзюбавалі нейкага рагатага, які кідаўся Экцюр яго завуць. Экцюр, так. Ну, я не пра вялікага боса, я пра гэтага маленькага, які кідаецца гэтым ядам. Ой, ну тут розных пачвараў. Ды тут іх паўно. Всё, пошли спать. Я трошки палажу. У чым сэнс? Пошли спать. Я нават нішто не разабрала. Раніцай пойдзем шукаць. Дык што, у цябе зброя яшчэ раз якая? У мяне, як заўсёды, молат, кремневы молат, лук, стрэлы, кірка з оленняга рогу, шчыт бронзавы, бронзавая алебарда і факел. А, так зброя у цябе ўсё бронзавая, нам трэба неяк жалезную здабыць. А куды камяні? Ай, вон кінь под стенкой. А, Толькі ну не ў туды, хаце. там, дзе ніхто не ходзіць. Ну. А, ну. Вось. Гэта. Так, костачкі я пакладу О, разам са культыватар. скарбамі. Я яшчэ пакладу. Мне трэба Культыватар. нешта. Культыватар. Так. А дзе гэтыя дзюбачкі з свечышчым? О, во, вось тут, вось сюды, вось гэта пакладу. Якраз будзе на карысць. Два. Сюды А дзе капусцю. насенне? Яно на вуліцы стаіць. Насенне на вуліцы Ідзі стаіць? сюды. Дзе? Я покажу тебе. Дзе, пакажыце? Дзе? Ну вось яно, там, у гэтым куфары. А, вось тут. Так, гэта Закрый. морквы. Гэта семя Ну, морквы. Ну, так пусці, дай я моркву пасаджу. Не. У такую на дворе пасадзіў, я якраз пап'е. Ай, больш няма чо рабіць. Карацей, я пайшла спаць. А, я прамокла, мне трэба. Всё. Да чё? А калі я? О, ось зараз і я спаць. Ну, Я забылася костачкі пакласці са скарбамі. Дзе скарбы? А, вось. Цёмна тут. Я ведаю, дзе скарбы у нас. Вось. А як моркву саджаць? Скарбы. Я не памятаю. А, ну проста у тое месца там, дзе можна яго пасадзіць, туды і кладзі. Ой, садзі. Зараз галовушкі. Толькі паставлю. Не, пайшлі спаць, халеры не бачна. А мне трэба галовы пакласці. Ну, всё будзе. Хоць сюды. Так, вось. Не. Ну, яшчэ сохнуць. Да ну вас, паўсюль морква. А куды, дарэчы, галовы класці? Та не ведаю, знайдзі якое месца, яны не патрэбныя табе галовы гэты. А, яно са шкуркамі ляжыць. Не, я не туды паклала косці. Да чё, что я взяла? Ось. Ласточки. Ласточки. Дзе гэты галовы ўвогуле патрэбныя, дарэчы? Для чаго? Ну, дзеля нейкіх вырабаў, напрыклад. Ну дык вось, яны не патрэбныя ні для чаго. Пёр'я з лесам табе трэба на стрэлы, там всё такое. Всё, ідзі спаць, раніца настане. Згодна. Пошли. То нічога не бачна. Мы такія. Паспалі. І гэта называецца паспалі. Всё. Дарэчы, мне капюшон зараз не патрэбны. Таму я яго зараз здымаю. Яшчэ раз табе кажу, гэта проста твае характарыстыкі. Дык капюшон гэта дзеля таго, каб Капюшон гэта твая зброя. Дакладна, каб апранацца. А дакладна, гэта твая броня. Ну так. Так. Так, ну дык як моркву саджаць, божачкі? Дарэчы, у іншым нашым доме там я ўзяла. О, ды ну вас, тата, у іншым доме столькі вырасла О. морквы. Всё, я яе збяру, добра? Ты збіраць ідзеш? Ну ідзі збірай. Там А я тут новую просто пасаджу. ураджай морквы вельмі вялікі. Можа, Ну, так дапаможаш? класна. А я Уся тут твоя яе морква саджаю. ўвогуле. Ай, чорт. Я по моркве не збегать буду. Божачки. Божачки, это правда божачки. Ага, я збіраю весь ураджай, а ты нешта там робіш таксама. Я спрабую навучыцца саджаць моркву. Ты просто гэта забыўся, як гэта робіцца. Я не памятаю, як гэта рабіць. Можа, ў настройках паглядзіш спіс, як рабіць штосьці? Да гэта трэба не ў настройках, трэба лезці ў якую Вікіпедыю, чытаць. Гульняпедыю. Ну. Ёсць зерні, што мне з ім рабіць цяпер? Не ведаю, што рабіць. А ты там збіраеш? Так. Ну, ўсё, збірай. Ага. У нас яе будзе поўна. Ну, так дзе і суп можна варыць. Ага. Я як быццам бы фермерка. Ну, так гэта так і ёсць. Не, я ўвогуле палю і гатую. А не збіраю нешта. І гэта ўвогуле ты, дарэчы, пасадзіў. Калі мы яшчэ не стрымілі. Божачкі, хутка у меня будзе вялізны цяжар. Эх, і яшчэ столькі рабіць. Так. Што я туплю? Так, культиватор. Беру культиватор. Далей што? Зерня морквы у меня есть. Так. Это что? Ага! А что за культиватор? Ну, такая штука с тремя этими. Веселая ферма! Дарэчы, потым я пайду ў чорны лес. А што табе ў чорным лесе рабіць? Ой, да, знайсці шкілеты, там тролляў пазабіваць, забраць шкуркі, забраць гэтыя. А на што табе шкуркі тролляў? Ты ж всё ёсць у нас уже. Ой, ну на запасы. Так якія запасы? Ну, навошта? Яны не патрэбныя просто больш. А можа, калі мы памром, калі мы паміраем, то тады ў нашыя рэчы яны просто бум. Нічога, забярэш. А калі яны ў моры дзесьці? Ну ўсё, тады згублены, тады Ну. новыя будзеш. Вось навошта гэтыя запасы. Так. Зерні скончыліся. Нека, ты пачытала, як сажаць трэба моркву? Мне ўвогуле не да душы хада. Ты моркву збіраеш. Ну, Ну, а не саджаю. А мы ўжо Таму я і разабраліся. так паняцця не маю. А мы ўжо разабраліся, як яе саджаць. Ура! Потым Трэба навучыш мяне. культыватарам правай мышкай выбраць, што саджаць, і саджаць. О, можа, дрэўкі пасадзім? О, ну давай, зато будзе дрэва нам. Я толькі палову агароду сабрала і ўжо. У мяне ўжо 4 поўных 50 морквы. Дзьмухаўцы. Дзьмухаўцы трэба сабраць, мы з іх зварым кампот. Ну так. Шкада, што тут няма апельсінаў. Я б Ну, пасадзіла апельсіны. Апельсіны, дзьмухаўцы пасадзі. Дзьмухаўцы. Так. Алені ходзяць. Забей яго. Будзе нам яшчэ мяска. Так дзе ён там гаўкае? Не бачу. Ой, да напрыклад гэта. Лукам нацэльвайся. Мне трэба кідаць работу ў полі, ісці паляваць гэтых. Не, я палюю, Аленя. всё, я палюю. Аленя зараз, таму што я ж збіраю гэтую моркву. Я бедная, няшчасная, збіраю за цябе ўсю твою працу. Ну, я саджаў, стараўся, ты тут. Ну, значыць, я буду старацца гэта забіраць. Всё. А заодно у Чорном лесе есть загубленные домы, и у них можно просто забрать нечто тое, что будет там. Зараз пасадзім нешта, ты пазбіраеш, і потым сходзім у У лес. Чорны лес заб'ем тролля, забяром шкуркі на усялякі выпадак. Да не патрэбны нам Да шкуркі патрэбныя, тролля. калі мы памром і нашыя рэчы просто там застануцца, то тады як ты зробіш новае без шкурак? А? А ты не памірай. Гэта тычыцца таксама і цябе. Ну я разумею, ну так вазюкацца з тролямі, каб што? Каб забраць Жалезнае шкуркі, трэба каб нешта. забраць тыпу мяса, каб забраць твар, мухалаву. Жалезную руду нам трэба. А Нейкім яе мы чынам. просто будзем каваліць на гэтым самым. Як? Яе трэба знайсці спачатку недзе. На І чорных гэта ў балотах. чорным лесе. Не ў чорным лесе, а ў чорных балотах. У чорным лесе. Няма ў чорным лесе жалезнай руды. Ёсць. Няма. Ты просто глядзіш на кожны каменьчык, і калі ёсць, то тады сваім аленевым штучкай просто гэта Угу. Не прыдумляй. Просто на гэта цюкаеш, і калі з'яўляецца, то тады не дарма гэта зрабіў. Нека, за цябе ўжо стваральнікі гульні ўсё прыдумалі. Не прыдумляй, няма там Да такой я не руды. прыдумляю. Гэта правильно. Дзе Мы так культыватар? і рабілі. Мы ніколі не знаходзілі жалезную руду, гэта першае. Па-другое, я не ўпэўнены, што распрацоўшчыкі нават ужо дадалі яе ў гульню. Магчыма, яе увогуле няма. А ты мне расказваеш пра каменьчык, знайсці, няма там жалеза. Зараз я табе пакажу Там нашу ёсць олава і першую, медзь. Руду гэтую. Олава і медзь. Жалеза там няма. Так, Вось зараз вось вярнуся і І? пакажу Ну. табе. Угу. Вось, вярнулася. Чорт, дзе культыватар? І зараз покажу там, где у нас железная руда. Няма у нас железной руды. У нас только оловянная руда. Не, ты будешь мне упарта нешта доказывать, ну? А, ну я тады пайшла шукаць алавяную руду. Не трэба нам я пакуль што. У цябе ўсё меднае ўжо зроблена. Ай, тады проста пахадзіць у чорным лесе. Ты можаш пачакаць мяне? Тата, можна я таксама нешта пасаджу? Можна. Возьми, калі ласка, культыватар, якога ў цябе няма, і сажай. Ну, У мяне ў углі ёсць ватар. Культыватар, яго ў цябе няма. Ёсць, толькі ў сундуку. Прапашнік ён у цябе называецца. Няма Ну, у цябе. прапашнік. У цябе ёсць прапашнік? Матыга ёсць. Гэта не матыга, трэба прапашнік. Ну. Цяжка з табой, божа. Ладно, я тады проста пайшла ў чорны лес. Проста пачакай мяне. Дай я Навошта? прапашнік. Я цябе выцягваць адтуль не буду. Ну, хаця б у наш лес, вельмі маленечкі, а не чорны лес. Мне можна разабрацца, як пачыніць гэта вось штуку? Хаця б маліны дай сабраць. Ідзі збірай маліну. А, во яно. Яно не тут. Яно не тут. Вось тут яно. Всё, я разабраўся. Зараз я моркву дасаджу і пойдзем. Мне трэба пад'есці. Навошта ты пхнеш гэтыя вочы тролі? Яны не патрэбны ні на што. Адразу выкідывай. Яны толькі месца займаюць. Ты здзекуешся. Не, яны не Калі патрэбны. я памру, і тады ў мяне не будзе ніякага адзення. Як я тады зраблю Адзенне тут адзенне? пры чым? Вочы троля да адзення да якога? Раскажы. Дзе якія вочы троля? Ну вось я і табе і кажу. Глядзі, што ты бярэш, што ты куды Дзе? соваеш. Вось ну дзе гэтыя вочы троля? Дзе? Вунь валяюцца пасярод хаты. Ты пра вось гэтыя вось штучкі? Не, гэта камень, гэта трэба сабраць і Гэта забраць. крэмень. Ну, ён патрэбен, а што, крэмень не камень? Гэта розныя рэчы. Крэмень не камень. Так, гэта розныя рэчы. Вось крэмень ты патрэбен, стрэлы рабіць, напрыклад. Траўка. А, О, зараз я дрэўкі. пайду складу ўсё. Інакш у мяне. У мяне паўно гэтага дзярма. Эй, Ну, дзярма. Ну, карысная рэч. Зараз я табе морквы зажаджу. Камяні. У мяне з сабой паўно прыбрала? морквы, якая табе А. патрэбна. Камяні, о, гэта важна. Папсаваў дрэвы, надта блізка пасадзіў, всё, капец. А дзе ў нас грыбочкі? Я не ведаю, дзе у нас грыбочкі, у лесе. У лесе грыбочкі ці Я недзе? пра дома. Дома? А, вось яны. Угу. Малинка. Нет, не тут. А мед? Да чё, где мед? Где мед у нас лежит? А мёд каля сотаў, дакладна. О, у нас есть варенье, у нас есть морковый. Ну дык, можа, ты Всё, будзеш я гатаваць? зраблю морквяны суп. Добра? Так. Рабі морквавы суп, ён больш карысны. І адзін грыб трэба. А з гэтага дрэва можна будзе караблікі будаваць. Так, мне трэба морква, якая ў мяне ўжо ёсць, і адзін грыбочак. А дзе зноў-такі гэтыя грыбочкі? Так, Вось. я тут насаджаў добрага дрэва. Зараз прыгатую морквяны суп. Всё, зрабіла. Цяпер морквяны суп у мяне, я яго пакладу. Всё. Вот. Ну, Я ўсё перасаджаў. Пайшлі у нас цёмны лес. Гэта соус з мясным фаршам. А гэта веселая кабан... Вясёлыя кабаны. Вяленая кабаніна. Вясёлыя кабаны. Вяленая кабаніна. Вялыя кабаны. Вяленая! Божачкі. Гэта... Зараблю вяленую кабаніну. Лепш суп якось звары. Я ўжо яго рабіла, алло. Всё зрабіла. Суп больш карысны. А можа, паставім яшчэ адзін сундук, інакш... А, ну хоць і не. Там стаіць яшчэ адзін пусты. У ім ужо ёсць морква з аленінай. Добра, пешку пойдзем альбо на караблі. Дай мне спачатку разабрацца са сваімі, а потым ужо рашу. Тады разбірайся, бо сонца ўжо нізка. Трэба раніцай выходзіць. І, дарэчы, гэтыя вочы, яны патрэбныя дзеля вяленай кабаніны ці што тут? Вочы для Паплывем. вяленай кабаніны? Вочы для вяленай кабаніны? Ну ты што, пачытай. Праўда. Для А вяленай зараз кабаніны паплывем. трэба проста вогнішча і Всё, зараз кабан. паплывем. Мы зараз нікуды не паплывем ноччу. Ладно, значит, закрываю вороты. Інакш прыйдуць на нас. Прыйдуць абавязкова. Ну дык гэта. Можа, пешку пойдзем? Ці паплывем? Паплывем. Стоп, а куды? У балота? Не, ты ж хацела ў цёмны лес. Ой, пешку. Гэта праз наш добренькі лясок і потым у... У злы лясок? Ну, у лясок там, дзе проста вельмі мала пачвараў. Ну всё, тады спаць. Дарэчы, Дзень прайшоў, унутры спаць. Унутры абарончага варота можна адкрываць дзверы, а так увогуле ў абарончым полі нельга адкрываць. Разумееш? Усё закрываю. Всё, пайшлі спаць. Я якраз Раз. мокрая. Морквая. Зараз зробім. Морквая, всё. Сохни, иди спать. Я возьму. И подъесть возьми себе. Да блин! Ты чёрт, я хотела А, ну. И Всё, ежу не забудьте робім забрать с горы. вяленую кабаніну. Рабі, для гэтага вочы тролі не патрэбны. Трэба просто кабаніна. Я Ну, пра так. вось, о, гэта. Да чё? Вось я пра основа медовуха сопротивления морозу. Ну добра, гэта зелле. Ты будешь варыць зелле, я не буду. А я яго ўжо буду рабіць. Ну дык і навошта? Ты ведаеш, дзе ж чаго гэта? Не ведаеш. Дзеля Я не таго, каб ведаю. не змерзнуць. Да Всё, дзе гэта? пошли спать. Я яшчэ не. Дзе яна была? Кто? Гэтая штука ад морозу, чо? Я выкінуў, гэтыя вочы на падлогу валяюцца. Не пра вочы, а пра зелле. Боже. Якое я варыла? Зелье не так варыцца. Ты робіш аснову, у цябе за спиной стаіць гэтая бочка, дзе трэба гнаць гэтае зелле. Роўна за спиной вялікая бочка у тебя стаіць. З зэдлікам. Я ведаю. Ну. Так што ўсе гэтыя супраціўленні марозу, гэта класна, напрыклад, калі ў горы ісці. Мы ў горы ідзем? Не. Не. Ну. Зараз тады складу кабаніну. Это калі там ваўкоў якіх паляваць, а мы нейкія дохлыя для гэтага. Як быццам бы у нас няма шкуры ваўкоў. Вось у мяне ёсць зелле гэтае, я тут заварыў. Здароўе папраўляць і супраць яду у мяне Вось, ёсць. я знайшла сваю. Всё, у медавуху я яе паклала. Ну, яно будзе там некаторы час сварыцца. У мяне ёсць зелле супраць яду. П'яўкі гэтыя, ўсе такое. Не патрэбна, не патрэбна. Всё, выкінула непатрэбнае. І Калі зараз што, паем яны трошкі. там каля хаты валяюцца. Да я... Тое, што каля хаты валяецца, гэта я і выкіну. Тое, што не патрэбна. Так, всё, я пад'ела трошкі. Зараз мне трэба пакласці моркву. Пад'ела трохі, ляж паспі. Мне трэба моркву пакласці ўвогуле. А зараз спаць. Завтра. Завтра отправляемся ў чорны лес. О, нам снятся сны Як про медведика. Всё, пошли ў чорны Всё? лес. А подъезде? А, ну так. 158 день. Так, 5 хвілін. Супчика можа з'есці ці не з'есці. Ромк. А Всё? яшчэ я трошкі... А, ну хотя чарніцы я уже не з'ем, я з'ела трошкі клубнички і рагу з оленины. Ты будзеш мяне слухаць? А, что? Чыстыя ягады куды лепш зварыць, Стоп, а не есть іх чыстымі. Стоп, Ну, табе, каб зварыць суп, трэба там нейкія кавалкі Основа чагосьці. медовуха, среднее печенье. О, ну, зробім. Ну, Яшчэ што трэба было? У цябе ўсё намалявана, што трэба. І там трэба ягады, так што не еш іх, калі ласка. І потым цяжка Туша, шукаць. одуванчик, малина. Туша, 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 одуванчик, малина. А што шукаеш? Тушу, У сэнсе одуванчик. тушу? Тушу і одуванчик. Уся ежа вось тут побач з котлом. Дзе тады туша? Ну так я можа не быць просто. Вось яна. Туша, одуванчик, малина. Одуванчик. Дуванчики там же, тут же. Дзе тут жа? Ну вось у цябе ёсць тры куфары, дзе ляжыць усё. Одуванчики вунены. Вось. Вон там дзьмухавец. Всё. Бяры, колькі трэба. 45 дзьмухаўцоў. Всё, я раблю. Всё. Цяпер 44. Усё, зрабіла не. Стоп, а што я зрабіла? Ну што ты зрабіла так? А, ну, Нешта зрабіла? Блин, дзеля медавухі ўжо не хапае месца. Таму гэтую медавуху я пакладу. І яе не выкідваць. Калі Ніхто і не выкінеш выкідвае. маю медавуху, то тады я цябе прыб'ю. Божачкі, я выкідываю непатрэбныя рэчы. Галовы непатрэбныя, вочы троля непатрэбныя. Галовы ўвогуле дзеля нейкіх рэчаў. Нек, паўтараю табе трэці раз. Ні для чаго. Табе галовы патрэбны былі, каб выклікаць Эйкцюра, напрыклад. Усё, ён жа выкліканы і забіты даўно. Усё, пайшлі ў чорны лес. Чорны лес. Разгрузілася. Так, нас Усё пад'ела. адрамантавала, пад'ела. Ай. Хату закрывай за сабой. Куды ты шчэмішся? Тут няма праходу. Я ведаю, а там. Кінь каку, па дарозе будзеш карыснае збіраць. Ну так. Пошли. Ну, пайшлі. Я ў правільны бок іду? Там якась двера. Пошли. Так, праз вось гэты вось маленькі лясок мы будзем падыходзіць да чорнага лесу. Калі туды налево ўверх пойдзем, то мы прыйдзем у горы. Там ваўкі. Зброю можа возьмеш, не? А кулаками, что ли, можно? Не, ну калі ласка. А, лепш возьму шчыт і кірку заленіны. Не, кірка нам не патрэбна, значыць, Кірка шчыт. табе патрэбна здабываць руду. А гэта. А гэта зброя добрая, алябарда. А, ну. А шчытом. Не. А шчыт ты не возьмеш, таму што ў цябе алебарда на дзве рукі. Ну так. Вось я магу шчыт, Ну, возьму сякеру тады взять. лук. Ах ты ж, я таксама возьму тады такое. Ці мне не трэба? Да як сабе хочаш, выбірай тое, што табе зручней. Вой, другое я лепш памяняю на нешта лепшае. Божа, куды ты папёрлася? У цябе ж усё было, не? На нешта лепшае я памяняю. На што лепшае? У цябе так усё самае лепшае. На нешта лепшае. І ў мяне не самае лепшае. Мэ. Вось гэтыя дзеўкі і збіраюцца, як у апошні шлях. Лепшае, не лепшае. Капюшон надзень. Ходзіш з голай галавой. А, ну так, згодна. І, дарэчы, я ведаю прапашнік дзе. Я таксама ведаю, дзе прапашнік, гэта я яго туды паклаў. Так, капюшон апрануты, лук не трэба. Пакуль што зброя ў мяне ляжыць. А яшчэ. Дик пик. Дик пик. Дик. Пик. Дик. І яшчэ мёд адклалі пчолы. Пчелы отклали мед? Так. Добра. А тут у меня кабанчик отклал мясо. Ну і добра. Всё. Все? А мне теперь трэба вернуться. Ну ідзі, потым дагоніш. Чакай, я тут кіну. Ніхто ж не з'есць. Так, куды ты там поскакала? Эй! Ну, да чорнага лесу. Да вообще ты чорны лес. С простым лесом разберись. А, это не ты? Боже. Я ўжо падыходжу да чорнага лесу. Куды Або ты? да. Я да гор падымалася. Ну дык а навошта ісці ў горы, там ваўкі? Якія мяне жыўцом з'едуць. Менавіта так і будзе. Ды дзе ты, божа? На карту паглядзі. Я Тады гляджу на ўбачыш. карту. Ты павінна быць недзе побач, і дзе ты? Не бачу цябе. Ой, убачыш. Раз. О, тут можна будаваць дом. Ага. Трэба? Не? Мяне пачакай. Yes, я забіла дзіка. Ось, всё. А можа, ўсё роўна падняцца да ваўкоў? А ў чым сэнс? А Памерці? можа, да балота? Божа, ты з якой мэтай ідзеш? Ну, да балота, напрыклад. З якой мэтай? Навошта ты туды ідзеш? Вось там ёсць мясціны, дзе мы яшчэ не хадзілі. Пашлі сходзім туды. Толькі разам, калі ласка. О. Да. А вось з гэтага капуста выпадае. О, нейкая вёсачка былая. Не чакай. Нічога. Тут што? Это что? А что такое потроха? Я ведаю, мяне пачакай. Ліс, чакаць — гэта стаць на месцы і не рухацца далей. Так, Вось тата, гэта я ж чакаць. у гэтай вёсцы просто. Дык мяне ты можаш пачакаць? Ты ўвогуле каля мяне маеш тут. Цяпер так. Факел. Ну, дык што ты там шукаеш? Гэту вёску можна адбудаваць, калі хочаш. Не, а я ўжо там пазбірала ўсё. Не трэба? Не. Так а што ты там знайшла? Што ты пыталася? Патрахі? Так. А, ну так гэта кішкі зомбі гнілыя. Яны таксама да нейкіх зелляў. А, трэба. Ну, я не дарма ўзяла 5 кавалкаў. А навошта нам столькі? Хаця я не браў. Карацей, гэту вёску я ачышчаў, тут было шмат зомбякоў. Дакладзем вось гэтых вось рогатых, з якіх Не, капуста зомбі. выпадае. Не зомбі. А гэтая капуста там не патрэбна таксама ўжо. Там былі зомбі. А калі мы далей пойдзем, на наступнай вялікай выспе, там будуць нейкія страшныя гэтыя мясцовыя жыхары. Ну, пошли. Я не памятаю, як іх завуць. Мы не пойдзем туды, у іх пчолы і камары. Там такія вушастыя нейкія. Зялёна-вушастыя. А тут мы ўсё гэта хадзілі ўжо. Можа б, да зялёных пайсці паглядзець. Але яны вельмі здаровыя. Ну, пошли. У іх камары ручныя, вялікія камары, які цябе з аднаго укуса забівае. На шчасце, мы ўзялі шчыт. Не дапаможа. Ён зверху. Зверху да цябе кідаецца, і капец. Так, а гэта, здаецца, я будаваў, ці не? Не, гэта просто. Стой. Давай пабудуем. Я пока что пойду каля цябе павандрую. А як будаваць? Не, пастой каля мяне. Да не, я оленя хотя бы добить. Мне трэба дрэва. У мяне уже есть. У мяне няма. 16. Выкінь. Выкінь мне. Ну ладно. Мне все равно не патрэбна. Яно табе не патрэбна, толькі месца займае. У цябе кішэні не бясконцыя. Ну так. Мне патрэбныя кішкі, яшчэ вось гатаваць капуста, морква пад'есці, мёд. Моркву зараз паядзім. Мёд. І яшчэ тут. О, глядзі. Тут мы можам гэта рамантавацца цяпер. Я пойду там О, чорны лес! На Чакай, порозе. чакай, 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 я дабудую. Да я на несколько сантиметров от тебя. Рыбу собираю. Все, я подхожу до черного лесу. Ну, потому что, ну, ялинки ж. Я зусім забыўся, што будуецца. Во, все, я уже у черном лесе. Во. Соберу меди. А, яна вельмі цяжкая, няма ніякага сэнсу яе збіраць просто так. Да это только камень. Што варона хоча? Ну, здароў. Што ты хочаш? Ворона, што ты хочаш? Я застрахла. Жартую. Ціха. Ідзі пачытай, што ворона гаворыць. Тата, я увогуле далей цябе. Я ведаю, я табе сказаў нікуды далёка не хадзіць, ты ўсё роўна папёрлася, ну дык чыя Так то потому что праблема? хотела поглядеть. Паглядзела, вельмі добра, тады не скуголь. Так. Мне трэба цяпер камяні. Камяні ёсць у каго? Ну тут О, яшчэ ёсць? Няма? Выкидываю. Там Ну не лежит. там же, што падыдзі ўж Вось ён Шла. там. Вось. Ну, я их забрал. Ну, амаль што. Сюда покладу нейкае вочка. Во, можна пасушыцца, пагрэцца, скласці, што не трэба. Ага. Калі ласка, Мне не не адкрывай патрэбнае вока. і не Выбач. яно нікому не патрэбна. Гей. Ну вось табой гэй, яно ні на што не патрэбна. Скуры, мяса, крэмень. Всё, клади. Мясо давай я посушу. Яго не трэба асабліва сушыць, няхай ляжыць. Ну ладно. Ну давай тады пер'я хотя бы покладем до хаты. Пакладзі тут, мы далей пойдзем. Вось там Джока падказвае, што ў лесе можа быць гандляр. А у нас золата з сабой няма. Ну, значит, пошли до хаты. Жартую. Мы сустракалі гандляра, калі плавалі. Памятаеш? Дык памятаю, памятаю. Вось давай пойдем поплаваем хотя бы. Не, я про на лодцы. Гандляр. Дзе быў гандляр? Ён быў дзесьці далёка. Ага, злыдні там недалёка ад нас жывуць. Ваўкі. Тут нехта падох. Ну дык што, да злыдняў пойдзем ці не трэба? Не, я хочу плавать. У сэнсе, ў мора пойдзем? Так. На гэтую, на наступную там, дзе На Экцюр быў? наступны дзень. Да не, просто поплавать. Там паглядзець, што там будзе. Там полюбоваться краевидом. Я Новые зато буду земли. гулять. Новыя землі адкрыць. Ага. Так? Угу. Новыя землі. Тады ідзем да хаты, бо у нас з адной выспы на іншую ёсць партал. Не, ну я не про портал, а я не до Я нашего зразумеў. дому, а до іншого. Я зразумеў. Значыць, ідзем да хаты. Ну так. Не, злыдні безбародаў, яны з такімі вялікімі вушамі, падобныя на гэтых, на злых йодаў, О, фіялетавыя такія. злыдзень з барадой, ён кідаецца такімі яблыкамі, якія... Во, ну такі, з якога капуста выпадае. Такая. Да гэта ж лешы. Ну так. Не, так Грылін і лешы. Ну, я про іх і кажу. Яны Аліса, з бародой. Злыдні гэта асобнае племя, там цэлыя гарады іхнія. Гэта не лешыя, не грэйлінгі, гэта іншае племя мясцовых жыхароў. Я забыўся, як яны называюцца. Маль там нешта там. Я зараз хутка да хаты, інакш тут ужо цямнее. Так, ты ўжо пайшла да хаты, а што я тут стаю? Стаю, чакаю цябе. Ага. Во, я уже до хаты дохожу. Я бачу дом. Хутчэй бы пад'есці. А ты забяры тыя рэчы, якія там засталіся, інакш нейкія іншыя яны могуць. Жартую, жартую. О, дарэчы, морква твоя, яна ўжо выросла. Выросла, ну такая себе. Возьми свою моркву, інакш я не буду збіраць яе. Як сабе хочаш, не збірай. Не заставляеш ніхто. Угу. Вот же шалень. Вот гад. И он утоп. Утонул? Ну, А. Шкурочки, шкурочки. И он утоп. Ладно, я уже дома. А я не. Дарэчы, пер'е я пакладу там, дзе каля семя. Дзе пер'е пакладзі. Не Ну, знойдзем так. ніколі. Там, дзе семя. Так, і мы сядаем потым у карабель заўтра і Плывем. Ну, у гульні Куды заўтра. плывем? А не пра... Зразумела, у гульні заўтра. Открывать новые земли, так? Ага. Ну, добра. А, блин, там же змей. Якія змеі? Калі ў адкрытае мора выплысці, можна напароцца на марскога змея. А, так, я памятаю, як мы адзін раз напароліся. І мы тады выжылі, а я калі гуляў, аднойчы не выжыў. З'елі мяне. Не, калі мы разам гулялі, то тады нас і з'елі. Гэта было жорстка. Так, Джока, злыдні — гэта тыя, якія з вухамі, як у гобліна такія. Угу, сказала Нека, якіх іх ніколі яшчэ не бачыла. Всё, я пакуль што посплю. Ты паспе. А я змерз. Божачкі. Так, плашч я здымаю, і порткі я здымаю. Ты нічога не здымаеш ніколі, супакойся ўжо, ну. Гэта проста твоё бар'ер здароўя. Всё, я зняла ўсё, я тебе голенькая. Жартую я. Всё. Не забывайся чыніць Ладно, рэчы. плашч я здыму ўжо. Я ж спать. Жартую. Ты не крэпка так узялася адыгрываць ролю. Скуркі. Дарэчы, я каля вось морквы не знайшла вось гэтых вось куфара, там, дзе гэтае зерне было. Там... А, вось. Закрываешь. Камень я зараз пойду и выкину. Просто камень можешь каля дома кинуть. Ага. Навошта тут дроваў столькі, скажы? Не. Калі гэта просто дровы. Яны іх жа просто паліць. Гэта ж не тая, як это, цельная драўніна. Это ж просто, Каб паліць? Ну, яна просто валяецца няхай. Ёсць выдатная драўніна, ёсць цельная драўніна. Вось гэта нам трэба. А гэта няхай валяецца. Гэй, алё, дай мне. Зараз дам. Нарэшце. Збяры. Всё, зараз я возьму гэтую драўніну, і калі трэба будзе, то туды. Ну вон кінь куды-небудзь, хай ляжыць. Да не, яна побут у мяне. Пошли спать. Ой, тьху, мне трэба ж паесці. Мне трэба паесці. Возьму и поем. Возьму поесть. А можно морквяный суп съесть? Ты можешь есть все, что заўгодна. Так, поем еще трошки варенья и всё. Я съела... Тихо. Съела вяленую кабанину, морквяный суп и королевский джем. Королевский джем. Вареница еще навернула. Вот якая. Ну что, ну поесть что-нибудь. Да можно, ну кто ж Ладно, там- коли проснусь, то тогда съем моркову и нечто еще. Моркву и нечто еще. Ну так. Ну давай спать. Я мясо раскладываю. Раскладу мясо, пойду спать. А, Все, ну, расклал мясо, иду спать. Нарешті. Ти пам'ятаєш про чипси? Які ти мені повинен? Ну, пам'ятаю, ну не зараз же. Ну. Зараз же. Не, зараз не пойдзе. Зараз ти- Жартую. Ладно, я на корабель. Возьму. Мне треба з собою взять хотя б меду. Возьму мед, возьму это. Так, ключ у нас от болота. Мы на болото не идем, ключ можно покласть. Так, я взяла мед, оленину и трошки грибочку. Все, я пошла на корабель. У нас корабель. У подорожжя! Жартую. Зараз тільки треба відкрити ворота. Я сабралася, я буду у цябе чакаць. Я не сабраўся. Так, я буду рулить. Ты будзеш руліць? Так, я. Ты ўсё надела? Ну давай, хутка, я ўсё надела. І капюшон зараз апану. Поплыли. Ну куды? Ну, тата, ну я ж рулю. Ну дык рулі, табе хто перашкаджае, ну. Зараз вяртаемся. Мне не трэба вяртацца, вырулівай адсюль. А, ну, ладно. Поплыли. Ты што робіш? Ты будзеш рабіць тое, што ты робіш? Так, я Ну, так ўвогуле рабі. гэта раблю. Ладно, ты до нас. Назад. Бум-бум-бум-бум-бум. Выруливаю. Усё, хопіць. Тут. А зараз. Не бі лодку, яе чыніць потым трэба. А каб чыніць лодку, трэба, каб быў верстак. Зараз. Ты па карце паглядзела, куды мы плывем? Поплывем прям у мора. Ну, так ты паглядзела па карце, куды? Я зараз рулюся і на поўны перад. Поплыли. Во. Карту открой. Ну, вось яна. А я как тут? Не міні-карту, а карту М. І паглядзі, куды ты збіраешся. Во, я збіраюся вось не туды, вось туды. Ну, гэта вялікі востраў, які я ўжо абплыў адзін раз. Ну. Ну, поплывем туды. Будзе у нас хотя б горизм. Вау! На некалькі градусаў павернулі. Ой, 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 ой. Вецер лаві, у цябе напрамак ветру намаляваны. Бычка. Чо цябе кідае? На некалькі градусаў павернулі. І плывем. Палоны наперад. Ну, вецер паглядзі куды. Ну, Ну, ты бачыш, дзе вецер? Ну, дзе? Ну, ён туды. Ён не туды, ён адтуль. Ён табе ў твар зараз дзьме. Таму здымай ветразь, Як? сяжай. Кнопачка назад. Ну. І адна рысачка ўперад, гэта ты будзеш вось грэсці. Вецер намаляваны каля этого карабля справа, бачыш? Угу. І калі вецер табе прама у тое месца, куды ты плывеш, то можна альбо павярнуць, альбо браць вясло ў рукі. Дык а я туды. Во! Ведаеш, куды я хочу? Вось туды. Ну, паспрабуй уперад глядзі. Не, всё, я вось туды. Всё, а зараз на некалькі градусаў паверну. О, нас подбивали. Нічога, што ты па крузе тут плаваеш? Да нічога. Ну, паглядзі, куды ты зараз кіруешся. Да таго вялікага вострава. Ага. Рыбы вакол глянь. Ага, а потым такая акула нас з'ядае. Ну, акула наўрад ці, змей. Ты ўпэўнена, што ты хочаш уткнуцца ў зямлю? Нам не туды, нам увогуле туды. А да гэтых востраваў. Ну, куды? Ты зараз плывеш назад. Давай ты паруліш, я просто не могу. Ну, давай. Хаця не. Паплывем іншым шляхам. Оўны наперад. Ну, так давай я табе на курс Не, я выстаўлю сама. І пойдзеш далей. Я сама. Ну, если ты хочаш. Ловим полны. Глядзі, куды ідзеш. Ну! Пачыніш, пожалуйста. Не пачыню, тут няма верстака. А, ну. Няма. У, як жа прыгожа пад вадой. А цяпер па карце паглядзі, куды ты ідзеш. Ты дакладна сюды трэба было? Не, всё, я хачу ў іншы шлях. Хаця б трошкі прыгодаў будзе. Нармальна? Ну, адкуль я ведаю, ты куды хочаш дайсці, скажы? Проста прыгоды хочацца. Ну, трошкі Проста паплаваць. прыгоды, ну. Глядзі па карце, бачыш, вось тут Так, я не хачу да хадзіў. да нашага дому. Наш дом застаўся з правага боку ад нас. Во. А зараз ты у тым месцы, дзе мы яшчэ не хадзілі. А мы тут і не хадзілі, таму. Зноў-такі, куды ты вядзеш? Гэта наш былы дом. Што там рабіць? Вось тут вось мы паплаваем. Спадзяюся, мы не натыкнемся на змея. Калі будзеш проста без ніякай мэты болтацца, Да не, я наткнешся. да нашага былога дому хачу паплаваць. Што там рабіць? Ой, да, ну я хачу прыгоду да былога дому. Хочаш прыгоду? Адкрый, калі ласка, карту, у цябе цэлая планета вакол, дзе ты яшчэ не была, а ты ідзеш да таго, дзе ты была. І куды ў цябе партал ёсць. Ну, навошта? Ну так, ну ёсць, я не паплаваю. На некалькі градусаў паварочваем. І ура! Ура, на некалькі градусаў павярнулі. Чым далей ад зямлі, тым больш шансаў напароцца на змея. Я бачу, куды я хачу. Я якраз плыву туды. Ну то ж бачу і карту. Ну, я бачу карту, мы тут ужо хадзілі. Правда, мне трошачкі страшна. Вельмі страшна. Чаго? Ну, калі мы натыкнемся на змея, дык там больш я першы раз сама рулю. Я баюся натыкнуцца на змея. Калі дождж ідзе, то тады шмат верагоднасці, што і на змея натыкнемся. Чым далей ад берага, вось тады верагоднасць, бліжэй да берага верагоднасці няма. Не, мы цераз гэта і А можа, чым далей? А можа, натыкнемся ўвогуле на гэтых змея? Ну, калі ён нас з'есць, то прападзе ўсё, што ў цябе ёсць. Ага. Адзенне ўсё тваё, гэтак далей. Не будзем пачынаць нанова. Уперад, уперад, уперад. Мы недалёка ад берага. А чаму змей ён не плавае дзесьці да берага? Я не ведаю. І я не. Чаму так, я не ведаю. Зато прыгожы краявід. Згодна. Глядзі, куды ты ідзеш, там зараз будзе мель. Што за Бачыш, мель? камяні трышчаць? Ага. Ну так уважлівей, разаб'еш. Разаб'ю. Я ўсё бачу. А памятаеш, мы тут праплывалі, і гэта чарапаха такая тут. Ну, недзе яна можа быць. Можа, вось гэта яна і ёсць. Гэта і ёсць чарапаха. Так, гэта яна. Хаця не, гэта на карце ёсць, гэта просто востраў. Угу. Подожди, на некалькі толькі зробім. Мы подплываем. А мы далёка от берега? Не ведаю. Вон па карце паглядзі, далёка гэта ці не. Не. Вельмі блізка. Трошкі некалькі градусаў. Поворачиваем и Не ў той бок. Куды? Ты ідзеш просто да той гавані, да таго месца, дзе ў цябе дом стаіць. Навошта? Ну дык я туды і накіроўвалася. Навошта? А, да что, я хотела поплавать, алло. Да калі ты хочаш плаваць, у цябе цэлая планета, дзе ніхто нікуды яшчэ не плаваў. Паглядзі, Ладно. ўсё гэта, ну, На некалькі градусаў, значит, далей. Не ў той бок. Значит, от дому отдаляемся и плывем вось туды прям-таки. Мы там яшчэ не былі. Ты не ў той бок ваюеш, паглядзі, куды ты руліш. Так, ведаю, далей. Что? Я туды і хотела. Вось прям-таки на тыя астравы, на якіх мы яшчэ не былі. На якіх мы яшчэ не былі. Бач, я яго абплыў па контуру. А на самой гэтай зямлі мы не былі яшчэ. Гоблін! Ой, троль, куды ты? Ну, ладно. Зато трошачкі краявідаў. Ой, куды, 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 куды? Сюды. Мгм. Хаця б краявіды будуць. Хаця б не натыкнемся на змея. Вон, глядзі, тут у нас руда. Гэта можна адзначыць на карце. Трошкі. Вось. Нормально? Якраз на землі натыкнемся. Ну, будем высаживаться? Так. Ну, вон пайшлі, вон прыгожа прям па курсе. Бач, мы на ім амаль не хадзілі. Мы ўвогуле на ім не хадзілі. Трошкі хадзілі. Ну так. Поплыли! Хутка зніжай. Все снизила. Выбор. Все. Трэба яго прывязаць. Яго не прывяжаш. Все, дай сторону мне. А ведаеш, а давай. Хаця не. Дай сторону. Я не ведаю. Ем, ем, ем. Ем, ем. Так, все, я подъем. Гэй, куды ты? Успокойся. Потым з'едзем і паплывем вось. Чорт. Не, Так, мы каб тут яго яшчэ не былі. Таму не былі, зайдзі, змагайся. Цябе ядуць вон. Во. Давай, вали драўц. Тут таксама устроим домик, Ну так, маленькі. Каб было дзе жыць. Ну, домик мы Але тут тут не пабудуем, увогуле- тут няма месца. Але вельмі шмат тут устраиваться не будем. Не, трошкі. Хаця б каб было чым гэта адрамантавацца. Верстак трэба. Мне трэба выкінуць дрэва, таму што ў мяне занадта шмат весу было. Выкінь. Ну, хто табе не дае? Ось зараз выкінем. Ой. Блин. Будаваў верстак і разваліў. Всё, выкидываю табе дрэўцы. Добра? Хотя б камень. О, у 10 свеце з'явілася пара таргаўцоў. У 10 свеце, так а дзе гэты 10 свет? Не ведаю. А ведаеш, куды я яшчэ хачу паплысці? Дзесьці вось пасярэдзіне нашай падарожжы. Дзесьці пасярэдзіне нашага падарожжа. Нічога не зразумеў. Во, як. Ну всё, ідзі Ну, займайся адкрый какими-нибудь карту. карыснымі справамі. Открой карту, мне трэба паказаць, куды я хачу паплыць. Гэта некуды збяжыць, гэта спяшаецца? Мне Ідзі трэба хаця дроў б парубі. паказаць. Покажешь, ну дроў парубі. Што ты хочаш? Вось яна. Вось. Ротам. О, пасярэдзіне. Тут няма нічога. Сюды ты не паплыла. Вось паглядзі, які прастор, вось тут нейкі Там кавалак могуць быць зямлі, змеі, вось тут. алё. Па берагу і сюды. Вось тут немаведама што. Паглядзі, колькі месца. М? А можа, змей будзе яшчэ? Можа, і будзе, ну так што зробіш? Вось сюды вось варта пахадзіць. Вось старажытны, якога мы прыбілі. Бачыш, вось я аблыў вялікі гэты мацярык. Вось тут злыдні жывуць, вось тут яны пачынаюцца. Вось тут немаведама што, тут немаведама што, тут немаведама што. Поўна месца. Ясна? Ай, тата, мне вельмі трэба нешта яшчэ паказаць. А калі, дарэчы, будзе перапыначак? Не будзе, а навошта нам перапыначак? Пад'есці хочаш? Ну. Давай зараз пабудую дах. І там паспім. Мы не паспеем, для гэтага трэба ложкі будаваць. Паспеем яшчэ як. І якраз прынесла табе дрэўца. Таму Кідай. забірай 42 дрэва. Ідзі камень бяры, вогнішча запалі. Ну, Яшчэ дрэва. А ну. Так, што трэба рабіць? А ну мне трэба. Мне ж трэба. Камень трэба, вогнішча трэба. Мне трэба зараз дрэва і зараз камень знайду. Ужо знайшла. Во камень. Все, взяла камень і зараз построю вогнище, окей? Я тут. Проходь. Да проходь, тата. І оборони меня заодно. Зараз вогнище. Ну добра, все, да, тое самае. Это пока что Дровы подкинь там. У мяне няма больш дрэва. Вакол валяецца вагон гэтага дрэва. Не, не валяется. А ну. Валяецца. Толькі 50 дрэва. За гэта можна зрабіць ложкі. Во, ложак можна зрабіць. Ложак. Так, як разабраць? А, о. Все, зрабіла табе, мне. Ложкі павінны быць пад дахам. Гэта першае. Па-другое, калі ты зараз ляжаш і зоймеш гэты ложак, калі цябе заб'юць, ты на гэтым ложку і з'явішся. Не рабі гэтага. Ну, значит, зробім дах. Ты пачула мяне, што я сказаў? Ты не на сваёй базе з'явішся, а тут. Не рабі гэтага. Ну так і далей. Что? Ты тут будзеш голая і далёка ад базы. Цябе ніхто адсюль не забярэ. Тут няма ні партала, ні лодкі, нічога. Будзеш сядзець на гэтай выспе. Ёсць. У цябе яна тут будзе, калі ты памрэш у іншым месцы? Так. Як? Ну так яна будзе тут. Мы зараз, яшчэ раз, мы зараз плывем далей. Ты загінула. Калі ты гэты вось ложак зоймеш, ты з'явішся тут, а не на домашняй сваёй базе, дзе ляжаць усе прыпасы. Ясна? А, ну тады паплылі далей. Так што ложак табе не патрэбен, ты можаш адпачыць і так просто пастаяць. Ну тады паплылі далей. Я за рулю. Чакай, нам трэба паставіць тут ось Я тебе сцены. Ну так, каб ніхто не разбурыў. Не, просто умова. Іначай не працуе ў цябе гэта. Дрэва яно валяецца. А і што дрэва ёсць? Верстак не працуе ў цябе без гэтага. Вось і ўсё. Вогнішча, каб табе было бачна. Куды яго. А яшчэ каб ты быў не сыры такі. Каб ты быў сухі, так. А ложкі, гэта ўжо калі ты базу захочаш зрабіць. На што нам база тут? Нам тут трэба так, адпачываць і збірацца. Зараз дах пастаўлю. Угу. І паплывем. Сытыя, довольные. Паметим гэтае месца? Памець. Ага. О, верстак працуе. Ідзі чыніся. А як поставить метку? На карте двойным кликом и подписать. Подойди, покажу. Дом. Все, я запишу этот дом. Божечки. Дом. Так. Один. Значит, гэта дом 3. Это верстак просто, это нават не дом. Ну, просто нічога не записала. Вось і ўсё. Ну, может, просто домик ці вогнішча поставить, і дастаткова будзе. Да не, я домик поставлю. Все? Ну, гляди, теперь можно починить лодку тут, или что. А, ну так. І гэта просто молот. Усё нормальное. З усім гэтым усё нормально. Ну, гэта я просто месца раблю, каб лодку было куды завесці. Добра. А я поки що на лодці побуду. Ты зараз у воде просто. Я ведаю. Вон, так я ж копаю, каб парковка была. Добра. Ой, Эй. прабач. Залазь. Чакай, сярод ночы нікуды не паплывем. Что значит займать ложек? Ніякіх ложкаў, просто сядзім, чакаем і все. Ідзі чыніся. Сушыся, чыніся. Ежа ёсць, хутка сонца ўстане. Ага. Ну. Ідзі, ты карабель прыпаркавала? Ой. Я яго упакую. Я плыву туды. Пип, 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 пип. Ну, всё. Трошкі назад. Ці далей трэба. Всё. Назад не трэба. Перад трэба. Всё. Лажу. Пошли. Так, всё? Не всё. А, зато у нас есть по факелу. День 160. Всё. Всё? Выходим. Ну, всё. Я рулю. Да як скажешь. И плывем в новое Стоп, место. стоп, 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 стоп. Запаркуйся назад. Ладно. Всё, постой. Ну, Я проверяю, ці ўсё нормально. Усё нормально. Ну что ж, отплываем. Нет. Подштурнешь, калі ласка? На што ты так не справішся? Я не справлюсь. Вылазь. У нас тут. Ай, Я Блин. отпаковываюсь. Добра. Не, пачакай. Опа. Всё. Ну куды ты? Там же ж бераг, ну. Ну, Назад. Вось так вось. Ну, и выруливай потиху. Так, назад. Камень, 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 глядзі, куды ты ідзеш. Туды. Налево. Это право, лево. Мне туды трэба. Налево. Всё, стоп. Мы ведаем, куды мы хочам. Так? Ну, я ж показывал по карте. Вон Так. туды. І я показывала. Неизведанные месцы. Ага. У нас яшчэ цэлы свет. Тыя месцы нам не патрэбныя, якія каля берага. Там же ж няма змеі. А нам трэба змей. Жартую я. Гей, хопіць хрумсцець, калі ласка. А там чорны лес. Паглядзі, якая краса. Левей, левей, левей. Левей возьми. Там гэты, Змей? мель. Не так круто. Там что, змей будет? Не так круто, там мель, камяні тырчаць. Ну, ты ж бачыш. А я думала, змей. Всё. Уздоўж беражка пакуль што. Давай мы будем каля бережка, а потом уже ўсё. Ну, вось по прамой. Ага. Скажешь, калі трэба будзе павернуць. Сама глядзі, ты ж руліш. А, ну так. Трошкі налево. Прямо. Глядзі, як прыгожа. Ага. А ўверх паглядзі. Гэта дрэва жыцця? Ігдрасіль, так? А я... Ты што, дзяўчынка? Ну так, я дзяўчынка. І завуць мяне Рёсква. А я на цябе гляджу з-пад ногі. З-пад ногі. А зараз гляджу на цябе са спіны. Глядзі, куды едзеш. Ведаю. Так, глядзім мы прям-таки по курсу. Згодны? Ты вывалілася з дыскорду. Што там здарылася? Зараз. Не, я не вывалю. Вывалілася. Вот цяпер на месцы. Угу. Я же руль. Ну, ты бяры. Бяры сторону рули. Я не хочу на змея. Вова, прама, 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 прама. Ну, Я не хочу ведаю, на змея. Не ведаю я, дзе тут змей. Нам трэба вунь нязведаныя гэтыя самыя. Ну вунь, куды Ігдрасіль вядзе, давай туды. Які Ігдрасіль? Ну, на неба паглядзі. А, ну так. Ну вось. Там, Бачыш, дзе вон там сканчацца? зямля. Бачыш, зямля? Ага. Нязведаная зямля. Ага. Пайшлі да яе. Ці плывем? А плывем лепш. Ну давай, вунь праліў наперадзе. Тут так прыгожа. Нават там нават ёсць нязведаныя. Прям-таки по курсу Ігдрасіля. Я ведаю, куды плыву. Глядзі, там камені. Ведаю. А зараз будем оплывать гэты остров. Яшчэ правей. Зніжай хуткасць, асцярожна, там будзе складана. Вось так? Ну, бачыш праліў? Ага. І разваліны нейкія. У разваліны пойдзем? Да не, там будуць шкелеты, і мы там хутчэй за ўсё памаглі. Ну, со шкелетами мы уже справимся. Ну что, направо ці налево? Налево. Ну тады заворачивай. Зараз таки пометим. Круто, круто, заворачивай. Инерция у корабля есть. Ну ты зараз утыкнешься. На стоке? А теперь адварочвай руль назад, каб ён прама ішоў. Ось. Там был гоблин. Тролль. Хай сабе. И он же... Гоблины, они ж не умеют плавать. Гэта тролль. Умее, толькі недалёка хадзіць па дну. Так што блізка да іх не трэба. Угу. Не верти так направо, круто, налево. Теперь прямо. Не верти так крепко с трудом, там трошки. О, подземелье. Там, где шкелеты, там скарбы. Стой, я отзначу. Я каляпа буду. Вось так. Я позначу, что тут лёхи. Всё, поплыли. Налево, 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 напорище. О, еще домик каменный, класс. Еще под контролем? Не ведаю, это ты рулишь. Ага. Блин, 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 блин. Крутый поворот, крутой поворот. Не трэба крутых поворотов. Спокой. Куды ты? Трэба, тому что мы зараз... Тому что нам трэба зараз гэта памеціць. Я памеціў ужо. Не, я пра вось гэтыя вось. Глядзі, куды Островы. руліш, камяні. Ведаю. Тут вельмі шмат камянёў. Из-за іх я не могу нічога. О, ведаю іх. Яны ж Ну, умеюць плаваць. ведаю. Ты руліць будзеш? Яны плаваюць так. Яшчэ. Плывем. Ну і поворот. Нават закат. Згодна, што гэта вельмі прыгожа. Прыгожа, вось мы зараз прыгожа ідзем на захад. Угу. Як добра, што нам не трапляецца змей, якога мы ўжо сустракалі, праўда. Яшчэ трошачкі. Всё. Я ведаю, куды рулю. Ну, дык гэта вельмі добра. Гэта трэба проста мець. Куды, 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 куды? Гэта трэба проста мець. Не трэба тут Гэта нічога астравы меціць. меціць. Яны проста ўзбярэжжа. У цябе на карце бачна ўзбярэжжа гэта, яно адкрываецца. Само, не трэба нічога меціць. Гэта болото! Угу. Это чорны лес. Права! Алло! Гэта балотны чорны лес. А гэта чарапаха. Злева вось гэта чарапаха. Гэта, вось гэта вось вялікая. Ага. О, так. Чарапашка. О, нам ужо холодно. Ужо ноч. Ну, яшчэ разваліны. Глядзі, куды. Не трэба так блізка да берага. Камень. Я просто не хочу. Угу. Паглядзі, то будзе. Не трэба так блізка. Да я не хочу натыкнуться на змея. Да не, ты тыкнешся ты на змея. Да змея яшчэ далёка. А так ціснуцца каля берага, ты б'ешся аб камяні, ну. Яшчэ адзін камень, зараз разаб'еш лодку. Зараз выходим. Не выходзім. Выходим. Теперь ты рулишь. Твоя чарга. Я уже давным-давно это выруливала. Тому твоя чарга. Пип-пу-пу-пу-пу. Як у цемнаце, дык я рулю, правда? Ну так. Ну всё, глядзі па баках цяпер. Не, я просто долго рулила, и теперь твоя чарга. Ну я кажу, глядзі па баках цяпер. Трымайся за мачту, каб не вываліцца. А ну? Ну, давай. Я буду глядеть вверх. Какие прихожие краевиды. Згодны? Угу. Просто офигенные. Да божечки, наколькі гэта вялізныя. Гэта ідэальная поездка. Круиз? Угу. Там некая фиолетовая хмарка. Да гэта на зямлі ў сэнсе? Так. Ну, гэта раслінкі, якія свецяцца. Ідэальна краявід. І мы так далёка ад змея. Гэта выдатна. Хутка будзе ўжо канец. Добра было, бо, конечно, холодно. Ну, згодна. Ой, я забылася пад'есці. І вільготна. Ага. І зараз будзе шторм. Блин. У, гэта самае балючае, што... Чаму як шторм, дык я рулю, ну. Я. Всё Я ўжо. хочу на шторме. Я ніколі не Не, руліла не, на не, шторме. не трэба. Па баку глядзі. Добра. Главное. Калі была маланка, то тады я ўбачыла нейкія руіны. Вось на зямлі. О, тут яшчэ камяні, божа. Ага. Ты зараз наедзеш на камяні. Намачна. О, піявкі зараз будуць. Вось гэта ўжо сапраўднае балота зараз. Балота і чорны лес, так. О! Глядзі, што на карце. Ну дык Гандляр. што за фігня? Піяўкі! Так што ж то піяўкі? Страшно? Так, я не хочу померці. О, так, на карте будет торговец. Правда, у нас нема звука. Это торговец? Гандляр? Ну так, Англия. Поворачивай! Куды? Ты зараз наткнешься! Алло! Ты здекаешься. Не. Я просто припарковался. Все нормально. Ну что, кто сидит у лодцы? Нека, Ты. я сижу у лодцы? Ага. А я ты рулю. пойдешь до гандляра? Не рулю, до гандляра трэба сходить. А, ну так, я до гандляра. А может, ты посидишь? Ты у нас же няма золота. Посиди, трэба просто поглядеть. Вой, а я не апранула майткі. Все, посиди, я зараз приду. І зараз я така відпливаю, а ти такий, хей, куди? Жартую я. Божечки, страшно. Ага. Где гэта комиссионка? Не, все, давай я до гандляра. Не, посиди уже, я уже пошел. Ласка. Потом сходишь, вернуся, поменяемся. Угу. А зараз поки що виключу мікрофон. Угу. Не выключу. Черт. Где он? Іди уперед. Так. Так, это Лехи. Чарговая. Это я. Сядь на место и сиди. Please, faster. Так. Так я поставлю метку. Я уже поставил. Не, я свою. Гэта. Злыдні. Так само напишу. Тут нема злыдняў. Я про болото. Каля Болото нас. гэта болото. И запишу. Что? Шаман. Ай, Злыдні. Enter. Всё, пометила. Записала, что злыдни. Алена. Гэта не злыдні, божа, ну не блытай. Дом, дзе рота. Алло. Утёк, гад. Так, дзе гэты гандляр? А я уже бачу гэтае болото, Ой, гэтае дрэва. О, рыбка! Я трошки рыбки половлю. Ці нельга? Да як хочаш. Угу. Сядзіце, гад. І на некалькі градусаў паворачваем. Ой, не туды. Туды. І ідзем туды. Я просто припарковаться хочу. Так, а дзе ж гандляр? Так. Так. Што гэта, божа? Я выпадкова отплыла от берега и зараз хочу Ну-ка, припарковаться. а можна мне тут разабрацца з тым, што вакол мяне адбываецца, а не бегчы назад і выруліваць лодку? Можна так? Ага. Ну так што займіся ўжо лодкай. Гандляр. Вось ён. А я зараз сама разбяруся, зараз я ўжо даплываю. Гальдар завуць яго. І што ў яго ёсць? Юльская шапочка. Юльская шапочка. Громовы камень. Вуда. Мясо Емира. Повышение грузоподъемности есть. Ліхтарык. Возьми лепш шапочку. У мяне няма грошай з сабой. А няма грошай, я ж не магу купіць нічога. Так што трэба будзе вяртацца з грашыма. Ты яго памяціў? Угу. І там нехта страляе па мне. І зараз падпішам. Вам Руны. А, у яго тут ахоўныя руны. А яшчэ ёсць нейкая звярушка Хальштейн, якая цябе любіць. Зараз будзе радуга. Вясёлка. Клас, зараз раніца. І ўсё бачна. Згодны? Фу. Так, куды лепш? Так, дзе ты там прыпаркавалася? А, всё, іду. Медь. Оу. Калі што, даплывеш да мяне сам. Я не магу прыпаркавацца. Я не магу да цябе даплысці, гэта надта далёка будзе. Ты ж не параўноўвай, што ты сам умееш, а што ў цябе. Ды гэта не так далёка, алё. А што ў цябе твой драккар? Ага. Всё, руда тут есть. Фу, болото. Иду, иду. Зноў недзе шкілет. Гэта не вельмі так далёка, як табе здаецца. Так, а гэта што, чакай? А тут троль. Я бачу цябе. І лёхі. А, гэта троль з лёхамі. Не. Што не, за не. троль з лёхамі? Ну, тролі, там подземелье. Лёхі. Всё, я прыпаркавалася. Всё, валим отсюль. Катя, валим отсюль. Бум-бум-бум-бум. Ну куды ты? Всё, погнали. Ну погнали неяк да назад. Не назад, а далей. А можа, каля балот пройдземся? Жартую, там Ну, так піяўкі. мы там і пройдземся. Працягвай далей на. Не сюды. Я ведаю. Куды я Ось пойду. у тое лево. Всё. Погнали. Поўны наперад. Ну, калі ў цябе ветер ёсць поўны наперад, то поўны наперад. Ага. Зноў такі, як добрае надвор'е, дык ты руліш. Я ведаю, куды плыву. Не трэба так блізка каля берага. Куды? Далёка таксама не трэба. Ну рули давай, что тебе кидает туда-сюда? А мяне. Не крути крепко стерно, трошкі. У корабля ж инерция есть великая. Які лес прыгожы. Ага. Гей, Божачкі. куды ты? Куды ты? Ой, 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 ой. Не круці стерно туды-сюды, ну пастаў по курсу. Так а яно ж кругом ідзе. Не, гэта рукі твае такія. Яно не кругом ідзе. Выстаў на курс і проста трошкі падпраўляй. Ну. Ты на лодцы ніколі не хадзіла? Хадзіла. Хадзіла на лодцы? Вось на гэтай? Нормально? Не, нормально, цябе кідае з боку ў бок. Потому что я так роблю. Не цісніся да берага. Карамель. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Што ты робіш? Блин, а. Што ты робіш? Усё? Не перакручвай направа. Пастаў О, тата, роўна пастаў. Да, я табе скажу. Калі ласачка гэта самае. Пачыні трошкі карабель. Я не магу нічога пачыніць без верстаку. Я пра адзін націснуць. Нельга, што ли? Не можна, не спрацуе гэта без верстаку. Таму калі ты лодку разаб'еш, то пойдзеш да хаты пешку. Угу. Зараз даплываем да таго, як мы ўжо плылі. Кабан тут. Налево. Налево. Куды ты прэш? Туды, туды, туды. Усё, устань, калі ласка, за старна. Всё, подземелье. Усё, памець яго і сядай назад. Шкілет зверху сядзіць яшчэ. А што з яго выпадзе? Костачкі. Я не па яго, конечно. Костачкі ёсць. Давай тут пакуль што пабудзем. Мы тут і стаім пакуль што. Ай, О, давай яшчэ да падземелля. не лезь да яго. Чаго гэта? У мяне таксама. Таму што ён цябе прыб'е. Ага. Гэта я яго прыберу. Ну, нарэшце. О, пайшлі ў падзямелле тролля. Не. Пад'еш, усе здароўя няма. Там что, подземелье тролля? Позначим. Всё, пошли далей. Поплыли далей. О, а я забыла еще, что тут есть такая камера. Я же с собой. Раз, косточки, два. Ну, там гэты багажник есть. Всё, я ў багажник усё склала. Поплыли. Можно хвилинку гэта, выключить Можно. микрофон? Так включена? Так. Вообще добра. А гэта мы яшчэ куды? Ну, далей. А ведаеш, куды я хачу? Так, не Карту, туды. карту, карту. Не, Не вельмі трэба. Не. Табе таксама. Так, Я ось хачу яны, вось лёхі. туды. Сюды мы не пойдзем, нам трэба да хаты вярнуцца. Да хаты нас сюды. Назад. О, якраз будзе Ось новы прасюль. маршрут. Змея сустрэнем па дарозе. У, да ён жа нас жыўцом з'есць. І тады у нас не будзе грошай. У нас тады не будзе рэчы. Рэчаў не будзе. Ну што зробіш? О, чарапаха! Гэта чарапаха. А, не, гэта проста камень. Так, ветер у нас, конечно, не вельмі, но можа зменіцца. Ага, зменіцца, калі пры яшчэ адным дажджу. Ну, пойдзем на вёслах. Можаш яшчэ раз на хвіліначку? Угу. Того няма. Ну, пойдзем так, Так. вядзем да дома 2. Ты вядзеш нас да дома 2. А яшчэ сустрэнем па дарозе змея, які нас жыўцом з'есць. Можа, не з'есць. Так, дом 2. Мы ж у доме 2 жылі, так? Угу. Ну, дзе ветер? Ветер. Мы зараз сустрэнем змея. Акіян. Так, сустрэнем змея. Калі ў акіяне, то усе шансы. Ага. Не, змей. Не, гэта остров. Ну, так это, здаецца, наша зямля. Ці Всё, нешта зараз мы такое. сустрэнем змея. Дакладна. Всё, зараз мы сустрэнем змея. Не, трэба нам зараз змея. У нас ветру няма. Ага. Зноў шторм, чорт. Ну чаму, калі я рулю, зноў шторм? А можа, ты самы дрэнны? Глядзі, якія рыбіны. Дзе? Ну так па баках глядзець трэба было. О, бачу. А можа, яны ўцякаюць ад змея? О, мы ў акіяне зараз. Вось гэта то і страшна. Вельмі. Таму што мы Боже. сустрэнем змея. Ён Ветрык, самае страшнае ветрык. істота. Спадзяюся, ён зараз не пакажа свой хвост. Нас зараз проста штормам пры... Оу. Всё, змей там. Змей где? Калі што, ты бярэш лук і адстрэльваешся. О, ладно. Раз, два. Принята команда. Што ты? Куды? Лодка не спыніцца проста так. Лесвіца Да збоку. я выпадкова. Я проста хацела Возьмись за падрыхтавацца. Падрыхтаваць свой лук. Вось і ўсё. А цяпер паслухай мяне. Вельмі весела табе будзе потым забіраць свае шмоткі з сярэдзіны акіяну. Ну, Ничего. Пошли. Ну. Калі быў бы ветер крэпкі, Тады б мы хутчэй даплылі. карабель хутка рухаўся б, і ты б не дагнала. Ага. Як добра, што я вас дагнала. Так што уважлівей, калі ласка. Тэхніка бяспецы павінна была бы быць, ну. Інакш я такая боуть. Safety first. Чалавек за бортом. Няма ветру. Ладно. О, всё, зараз будзе дакладна змей. Вот такі прыгожанькі краявід. І такі маленечкі, але вельмі добры дожджык ад мяне, які ўжо скончыўся. Не, не скончыўся. Дожджык ад мяне. Нешта у нас сёння ветер не ў плечы. Ага, а можа, гэта праклён ад змея? Мажліва. Всё, зараз будзе дакладны змей. У ночку заўсёды ёсць змей. Мне вельмі холодна і вельмі страшна. З'еш што-небудзь смачнае. Всё съела. Ну, зараз будзе змей. І мы яго не ўбачым. І нас ён прыб'е. Я баюся. А хто сказаў, што будзе не страшна? Не я. Зноў такі шторм. Всё, зараз дакладна будзе змей. Ну, тут же увогуле няма ніякіх астравоў. Нават. Ну, няма, мы ў акіяне. Ага, і нас прыб'е гэты змей. Я вельмі баюся. Вось чаму я заўсёды хацела плыць каля берага. Ну што тады я не баялася так страшна зараз. Змей тут. Я чую. Як у яго ў жываце бурчыць? Не, як ён плыве. Як ён шлёпае сваім хвастом па вадзе. Дзе? Я ўсё чую. Я ўсё чую. Я праўда ўсё гэта чую. Я чую, я бачу. Блин. А зараз ёсць ветер? Ёсць? Ну ты што, не бачыш? Ёсць. Фу. Хутка выплывем з гэтага жаху. Вельмі хутка. Ну, не так ужо і хутка. Але ўсё роўна выплывем. Спадзяюся. Ну, я спадзяюся, што паспеем. І я спадзяюся, што мы паспеем увярнуцца ад гэтага жудаснага змея. Інакш я чую яго шлёпат, як ён плыве. Шлёпат. Я буду азірацца ў розныя бакі. Табе гэта дапаможа? Ага. Рыбы. Нешта бачу. Гэта Ты гэта чуў? Прыслухайся. Не, а што? Прыслухайся. Ну, хвалі плёскаюць, рыбкі плёскаюць. Гэта не Музыка хвалі грае. плёскаюць. Гэта змей плёскае. Тады б музыка была б трывожная. А, ну. Ці. Ці наогул была б злавесная цішыня. Ага, згодна. Ну, Ну, так, што там у нас? Няма змея, няма нічога. Што там у нас? Паглядзі, родны бераг. А ты баялася. Фух. Мы не сустрэлі змея! Ура! М-м-м. Сустрэлі рыбаў. Нам рыбаў паказвалі. Родны бераг, мы ўжо тут. Дзе дом? Ой, да дабяжым да яго. Ну, конечно, я прокіну карабель, які я так доўга рабіў. Жартую. Гэта не тое вогнішча. Глядзі, што там за вагень? Агеньчык, Гэта не вагень. той вогонь. А чый? Не наш. А чый? Я ж спецыяльна запаліў вогнішча. Всё, наш домик. Ну, Наш домик. Наш як табе сённяшняе падарожжа? Супер страшное. Як добра, што мы не сустрэлі змея па дарозе. Скажы. Ідзі хату открывай. Ну, добра, значыць, зараз даплыву. Куды? Ну што? Ты не даплывеш так далёка. Ну, Узяла і памерла каля дома. Ага. Бачу. Ну, зараз я ляжу. Божа, тут Ой, лешы, Тут хто? лесавік. Ну, Ой, да привет. А я зараз зачыню одну браму. Ой. Куды? Ось і мне цікава, куды. Угу. А я пока что пойду в домик. Ага. А змагацца хто будзе? Ты. Ладно уже. О, не. А не. Ты зараз заслугоўваеш на гэта. Га, га. Га. Не, не, не. Всё, я зараз памру. Я памру зараз. Не Тут памру. цікай. Хай. Ай, ты. Ну, що захочу? А у мяне зараз няма проста сілаў. Але прыгатаваць нешта смачнае ёсць. Слухай, ну ты мяне пазбавіш ад гэтай паскуды, якая тут ходзіць і б'е мяне. Ты ўсё яшчэ не паехаў. Таму што я не бачу, куды мне ехаць. Ты ж дзякуешся. Я адкрыў сабе Я вароты, нават я не тут усё бачу. Я адкрыў сабе вароты, я нават не ўпэўнены, што ты іх не зачыніла назад. Я ўвогуле іх не зачыняла. Ну там цёмна, у іх трэба яшчэ патрапіць неяк. Зараз разбяруся, міфічная істота, з табой. Ось. Да. Ідэальна. Капец. Ну, я понял. Все, зараз буду забирать. Опа, на! Сколько дерев выросло. Новых. А ну, заберу. Все. Все. Ну, идею. Хто? Хто? Мое оденье! Я не браў, А, он ну. ляжыць. Все, я все поняла. Идеал. Гей, ти куди? Паркувацца. Ти не туди у вуглі воюєш. Яшчэ раз паўтараю, у карабля ёсць інерцыя. І що таке енерція? Гэта калі ты едзеш у адзін бок, гэта не значыць, што ты можаш імгненна павярнуць і ехаць у другі. Я адкрыў вароты, ты іх перавярнула ў другі бок. Навошта? Всё, родная гавань. Пшеницы, малины. Еще что? Еще что? Ух. А зараз я у медовуху кладу. І ще одну. Можна зробити. Що, тато, я йду за чорницями. Я потратила Ой, шмат чекай. чорниць. Чакай. Чакай, мы прыйшлі сюды за... А, калі мы возьмем грошы... Фух. Шкада будзе згубіць усе грошы. Так, Ти не згубив косточки. гроші, алло. Я сказаў, шкада будзе згубіць усе грошы. Будзе шкада. Правда? Ага, 223 золота і 99 Мгм. 999 золота. По порталу перемещаемся. І так, глядзі, у нас тут выраслі дрэвы нашы. Ага. У наступны раз трэба будзе парубаць усе дрэвы, пазбіраць моркву. Ага. Ага. Мгм. Хата адкрытая. Заходзь, хто хочаш, бяры, што хочаш. Гэта будзе ў наступны раз. А сёння ўжо 9 гадзін, і мы на сёння заканчваем. Правда? Всё, кладзіся спаць. А, не, нам не спіцца. Ну, добра. Всё на сёння ўсё тады. Наступны раз працягнем нашы прыгоды. Угу.